Такім чынам, шаноўныя слухачы, зараз вашай увазе першая частка радыёспектакля «Хамуціус» паводле аднайменнай драматычнай паэмы Аркадзя Куляшова. Год запісу 1981. У галоўнай ролі Кастуся Каліноўскага народны артыст Беларусі Валянцін Белахвосцік. Мой родный брат, я покидаю свет. Пишу тебе не лист, а заповед. Узняўшы бунт, народу жабраку мы камень подали, а не руку. Мы гинем от того, что обяцали землю ему, а не дали ни цали. Коли затрубить новой битвы рог, повстанец поклади на твой порог мой заповед, а у им землю магната, твою, мою. Раздай же долю брата тым, хто яе арэ. На гэта права не я табе даю, а наша справа. З ліста Юрася Старжыцкага. Год 1862. Летняя раніца. Шуміць хвоя за акном. Гаспадыня засцянковага дома Елена Ямант услухоўваецца ў яе вячысты пошум. Уваходзіць сястра Елены Рагнеда Старжыцкая. Рагнеда, ты? Ни свет и ни зара. Навіны ёсць. Еленочка, сестра, як маешься? Як верны пёс руіны вартуе дом, дзе мы з табой раслі. Крыжы бацькоў ды ўласныя ўспаміны. Здароўе як? Эх, тапчуся на зямлі. А дзе ж твой муж? Пацеха. Пан маршалак не страціў спрыт да выразання палак. Ну, прабач яго за гэтыя дзівосы, з карэты злез і паімчаўся босы у твой ляшчыннік. Я трымаць не стала. а што яму сваіх лясоў замала? Не выхадзіш за тыдзень. Гэты кут ён любіць. А яшчэ сцяжынкі ты, што некалі таптаў са мною тут. Разбяр па дрэву, забаўкі пустыя. Магната дурасць. Бога не гняві. У графа дурасць гэтая ў крыві. Хіба, скажы, не стаў бы мастаком ягоны брат, каб не паўстання гром? Ты пазмрачнела? Можа, нам не рада? Ах, не ўспамінай, Рагнеда, чорных дзён. Боль незабыты. Нас трывожыць ён. Нядаўна муж ліст атрымаў ад брата. Ад Юрася? Як гэта так? Дай Бог, не разумею. Што за ліст?
Мы самі здзіўляемся. Неуласнымі ж рукамі паклаў нябожчык графу на парог ліст, што гучыць сягоння як паданне. Граф быў малы, калі мяцежны рог паклікаў Юрася. Право вызвання пазбавілі несчаснага бацькі за гэта. А яшчэ тваёй рукі. Так, Юрась мяне з сабой на паўстанне зваў. Не пайшла. Не варта шкадаваць. Шкадуе памяць. Елена, муж хацеў бы знаць, як жыў Юрась пасля. Ах, аб тым, відаць, вядома толькі кірмашам і пушчам, дзе ён старцом ведушчым, неведушчым хадзіў. Быў ганчаром, быў багамазам, быў цыганом, жыў з цыганамі разам. Ах, бедны. Лепей катарга, палон, чым лёс такі. Сюды прыходзіў ён? Жыў у сялян. Хаваўся ў іх зімой за Нэлей, спадарожніцай сваёй. Вясной ён маляваў з яе партрэт. Сам як вясна, шчаслівы, закаханы. Не багамаз, а Бог, мастак, паэт. Але так пачынаюцца раманы. Трагедыі, старыя быццам свет. Пралог лірычны, дзеі нечаканы канец. А там і змрочны эпілог. Паўстанне і блуканне па народзе. З табою толькі ў 43-м годзе ён бачыўся. Так, дзіця на мой парог прынёс Юрась, як Бог забраў Анелю. Жыццё было ўжо Юрасю неміле. У лес сышоў і там прапаў пасля. Пад прозвішчам сваім удачарыла малую ты. Марыська праўду знае? Я ёй сказала, што яна дачка Старжыцкага, паўстанца, мастака. А больш? А пра Анелю? Не пытае? А можа, і сама не хоча знаць. Яна дзіця бясшлюбнае. Я маці яе, пасмешышча мясцовай знаць. Што трэба больш? Аб чым яшчэ пытаць? Яна маўчала. Я не гаварыла. Язык замок, калі душа магіла. Даруй. Сястра яшчэ не ўсё спытала. Як быць з Марыськай? Пра яе так мала я думала. Ёй колькі год. Відаць, вясельны ўзрост. Ёсць на прыкмеце зяць? Не смейся. Хто палічыць за выгоду ісці за Нёман, не спытаўшы броду? Марыська не без племені і роду. Старжыцкі дзядзька ёй, а не варах. Я гаварыла з ім, ён дасць пасаг. Мы так рашылі. Што Елена скажа? Ці, можа быць, не верш? Воля ваша. А толькі... Што? Пранёсся слых такі, што хоча граф раздаць зямлю сялянам. Той слых, сястра, і нас трывожыць з панам. Хлусня. А ўжо на графа мужыкі як на святога моляцца ў касцелі, ды і ў царкве. Пустое нехта меле, няпэўны час, турбацыя адна. А вунь, і муж ідзе, шчаслівы, босы, і не адзін, з Марыськаю. Яна. Вянок на галаве, а што за косы, як вырасла, якія ножкі, стан. Пры кавалеры? Гэта што за пан, прыемны з выгляду? Адукаваны, зваць Кастусём. Хто пазнаёміў іх? Вядома хто, выпадак нечаканы, спрадвечны спадарожнік маладых.
Встреча, разлук, незведанная сила. Гостює у вас? Марыська запросила. Давно ён тут? Да уже 4 дні. А ён ёй падабаецца. Зірні, між ім і ёй ідзе вачэй размова. Пан русы, а дзяўчына чарнаброва. А вось ён. Елена, добрый день. Хочу я усім присутным абвясціць у добрым часе аб змене той, якая адбылася у лёсе брата, вашым і маім. Дык слухайте, што я скажу вам. Згодна хадайніцтва майго, маіх сяброў, самім царом за даўнасцю гадоў грэх брату дараваны пасмяротна. Яго імя не пахаваў гушчар, ягоны род не згінуў, не загіне. Марыся больш не Ямант, а графіня Старжыцкая. А я не гаспадар таго маёнтку, што мяжуе з вамі. Не я, а лёс яго вяртае вам. Мама. Елена, плачешь ты? Не плачь. Слезами не вернешь, Юрася. Мама. Хай лепей нам накрые стол, даўгацярплівы дом. Наш дом з вячыстай хвоей за окном. Нябожчыкам не трэба даравання былых грахоў. Калі ім сніцца сон, то сніцца ім не тытул, а паўстанне наступнае. Яго набатны звон. З марудных дыліжансаў на чыгунку час перасеў. І ў тым імчыць кірунку, якога час мінулы не дасяг. Паўстанне ўжо не за гарамі важыць, а выпухне. Што тытул будзе важыць, пазбаўлены мінулых пераваг? Што граф? Што князь? Прошу вас, дзеля Бога, цара хоть не чапайте. Засцярога? Так, я ж маршалак. Вас мы не чапаем. Але ж і вы, і я хіба не знаем, што ўвесь наш бедны край прыйшоў у рух. Цара і канцылярыю ўсім краем клянуць. А мы тут боимося ўдвух. Вам лёгка. Вы от царских слуг далёка. А я знатны лёкай для паслуг нядрэмныя за крокам чую вока. Дзе не ступлю, хлусню на слых ловлю. Лихие чуткі, быццам я зямлю хачу раздаць. Я чуў, але не верыў. Не верыў у філантропію намераў. Калі б намер сур'ёзны быў у пана, то здзейсніў бы яго ён нечакана ў зручны момант, улічыўшы ўмовы, а не для слоў пустых. Святыя словы. Ніхто не стане жартаваць з петлёю намыленной. Аднак я чуў другое. Не знаю, ці казаць. Чаму б і не? Пра нейкую наяўнасць запавету. Нібы яго пакінуў брат ваш. Мне? Хто кажа вам? Хто кажа камітэту паўстанцкаму? А хіба ёсць такі? Ты розныя гавораць дзецюкі пра камітэты самыя пра справу. Нібыта граф Старжыцкі ў пэўны час, паўстанца брата помнячы наказ, не стане спадзявацца на Варшаву з няпэўнасцю яе, не на Парыж, сам панясе
почесной справы крыш. Ему, говорить, наш довер и зброя. И он сам герой, не только брат героя. Як бачите, зусім не добрый слых. На рэха слых подобны был и стих. Вось, брата, лист. Посланне дзён былых. Послухайте. Я покидаю свет. Пишу тебе не лист, а заповед. Узнявший бунт народу жебраку, мы камень подали, а не руку. Мы гинем от того, что обещали землю ему, а не дали ни цали. Так написал Юрась. Тут правда вся. Яна и вас, как бачу, схвалявала. Яна ему могилы каштавала, а нам завчасной смерти Юрася. Финал трагичный. Не. Худшая завязка для новых дей. Прошу вас, коли ласка. Прошу. Прошу вас. Прошу вас. Прошу вас. Прошу, сядайте. Так, я ўсцешаны за тихий дом, які собрав нас тут між стен своих утульных. Мы все з яго гостинной руки, хто выразаў кійкі, хто плюў вянкі, одна сям'я па родичах агульных, а з Кастусём па думках сваякі. Чаму па думках толькі? Ён же гость Марыські. Знаю. Густ у пана ёсць. Так это ж і хіліцца гаворка. Каб тут жаданы гость не быў гостём, за шчасце. За Марыську з Кастусём. Ну что ж вы, молодые, горка? Горка! Горка! Горка, рашайтеся, смелей такой беды. Не сгодны мы. Между вами не лады? Казать, Марыська? Так. Раскрыем карты. Мы гэты тост, які не жартаў варты, адтэрміноўваем на 2 гады. Вар'яты вы. Для тых, хто сэрцу люб, не тэрмін, нават вечнасць. Глупство, вечность. Для счастья осторожность, недарэчнасць. А можа шлюб? Хто зганіць шчыры шлюб? Яе пасаг зямля, а ваша света? В наши дни так мало значыць гэта. Дзе пан Кастусь вучыўся, не сакрэт? У Петербургскім універсітэце. Пан скончыў юрыдычны факультэт. Ёсць служба? Ёсць. Бадзяюся па свеце. Ну як же можна жыць без пэўных спраў? Ах, дарагі, бацькі вас білі мала. Як можна так? Спытайце генерала Назимова. Прошение подавал. Адмовілі. Без жодної причини? Одна причина. Патрыёт айчыны, якіх цяпер лічыць і не злічыць. У Вільні, Гродні, тут. Ах, поважаны, я разумею вас. Нелёгка жыць, калі чалавек адукаваны, не мае дзе свой талент прылажыць. За жарт прабачце, маладыя нас. Забавіць час, але і справіць час. Чакаюць коні, гасне ў небе дзень, чырвоны сонца кідае прамень, даўжэе цень, глыбей у лесе рэха, пара і нам. Дык вып'ем з чэмінага. Прошу вас. Елена. Я слухаю. Вы нечто мне сказать хотели? Калиновский вам не зять. Як можна, граф? Один другому слова яны далі?
Ён метит у царки мужицкие на место Пугачева. Крывавый пласик просится у сетьки. Юрась, мой брат, об шлюбе сам подбаю. Яшчэ одно сказать Елена маю для пильности. Доходить до мяне у гродню чутки пэўныя даволі, что нехто тут адозвы сею ў полі. Мужик знаходзіць іх у збажыне, і нехто уже чытаў іх на млыне. Гостя свайго, Марыську, папярэдзь. Чытаць іх нельга. Можна загрымець, ды як яшчэ? Мне дорог ваш спокой. Граф помніць нас, паводзіўся як свой. Зовут вас Калиновский Константин с дворан. Дробнопоместный дворянин. Сюды вы из Волковыского повету приехали. Якую мае мэту прыезд? Не разумею, капітана. Спачатку арышт, потым протокол. Хоть для кого такое нечакана. Між тым, мне не належит тут ни стол, ни гвалтом растрыбушаная шафа. Что это дом свояченицы графа, я ведаю. Аднак... Вы ни в столе ничего не знайшли, ни под подлогой. Пристойный дом такой мерой строгой вы крыўдзіце. Не крыўдзіў бы. Але, на жаль, мы маем факт найдакладнейшы, што чалавек прыезджы, не тутэйшы, чытаў лісток крамольны на млыне. По справе следства строгое ведется, есть сведки, адпаведныя ў мяне. Прычым тут я? Лісток, які завецца мужицкай праўдай, кліча дзецюкоў ісці з касой сякерай на паноў. Не ўсё так нечакана, як здаецца. Вы ў ролі бунтара, а я суддзі. Дзе ж сведкі? Тут. Гаврилов, приведи, да не марудь. Есть, ваше благородие. Не опознают вас. Вы на свободе. Хожу под Богом, под царом живу, никому не раблю я выключения. Не виноватый, дом без пробачения я не покину. Протокол порву. Сюда, проходьте. Шапки снять. Кто тут старейший? Я Артем Яцина. Уважливо гляди на господина. Сподвильни Яська. Той? Не той. Не той. Не той. Не. Чарнейший той, с калматой бородой. У свитцы был. А что читал из листка вам, Яська, господар? Ну, про мужика. Об вольной воле. Об сермяжной доли. И не смогли связать бунтовщика. Сбоялись? А раптом при пистоле. Яшчэ нам про цара казал. Про цара казал. Довольны? Вы вольные. Ну да. Раблю, як обещал. Жадаю вам приемных снов и справ. Даруйте, есть еще одно питание. Марыся Ямонт запросила вас у гости. Так. Знайомство ці каханне?
Молчите. Красамоўней за отказ мужчынскае молчанне. Новый допыт? Поверьте, не. Хутчэй службовы клопат. Межвольная данина пекноце Марыси Ямонт. Круглой сироце. Вы здзіўлены. Так, не ў гэтай хаце яе, а ў лесе нарадзіла маці. Сама ж памерла. Круглой сиротой росло дзяўчо. Елена Ямонт, ёй не маці? Глупство нейкае. Ну что вы, не мог архіў сакрэтны спудлаваць. З прычыны гэтай клопат мой службовы. Я вам не раю масло подліваць у той огонь, што выбухнуць гатовы. Палітыка, даль Бог, не для кахання. Яна цяжкі ланцуг для светлых мар. Ёсць прыклады. Трагедыі паўстання. Пры гэтым вы так многазначна ў твар зірнулі мне. Што зробіш? Я жандар. Не. Гэтак на нябожчыка трунар глядзіць, калі з яго здымае мерку для справы. На чарзе труна і дол. Шкадую я. Каго? Не вас. Паперку, што ў кошыку, парваны протакол. А шкадую я, што выканаў фармальна свой доўг. Усіх не вычарпаў да дна магчымасцяў, а следчага віна, як правіла, канчаецца фатальна. Баюся я, што і для вас яна так скончыцца. Прызнайцеся мне шчыра, прадухіліце горшую бяду. І што далей? Паклічу канваіра, на год, на 2 за краты адвяду. Год альбо 2, і нават 3. Не кара. Грашок юнацтва спішыце ў архіў. Дзеля Марысі, не дзеля жандара вы вернецеся зноў да гэтых ніў. Вам не зашкодзяць строгія парадкі. Лепш змрок турмы, чым чорны гвалт пятлі. Хіба не так? А горкія выпадкі у практыцы маёй, на жаль, былі. Пад шыбеніцай, як ратунку моляць у суддзяў пажыццёвых ланцугоў. Я б не прасіў. Ну што ж, эх, моладзь, моладзь, шкадую вас. Бывайте, я пришел. Что адбылося? Непаразуменне. Жандар прасіў у пані прабачэння. Але прасіў. Нішто сабе манера. Под выглядом гостя и кавалера ошукивать дом. Не сором, ягомость? Я так меркую. Вы для нас не гость, а мы для вас не тайная кватэра. Прабачце. Прабачэнне не прымаю. Былі вы на млыне? Не адмаўляю. Не ашуканец я, не вораг вам. Дозвольте мне, я тлумачэнне дам Марысі, а не вам. Забараняю. Як можна? Каліновскі Константин, не я вас разлучаю з ёй, а млын.
Хто гэта тут? Пан не пазнаў Артёма, Яцыну. Ты пазнаў я дома. Ах, нервы. Нечаканы удар. Эх, Яська, гаспадар з-пад Вільні. Хіба жартаваць так можна з жыццём? Лісткі чытаць неасцярожна. Каб мы не згаварыліся гуртом, гарэў бы Яська. Ведаю, Артём. Хадзем са мной. Жаню я заўтра сына. Пасля хаўтур, што стацца тут маглі, вяселле Яську памагчы павінна. Але ж збірацца трэба. Дык пайшлі. Не гудеть, коли в моей радости похана видеть, чау меня петь, чау не гудеть, пошутят подлогой, будто привет, чау меня петь, чау не гудеть, пошутят колышки, не быть оглянить. Давай весельную. И чего сидишь, чего не плачешь, девочка? Чего сидишь, чего не плачешь, девочка? Як же тебе в чужу хатку уступить? Як же тебе в чужу хатку уступить? Ти низенько головочку наклоните, ти низенько головочку наклоните. Там же твоя... Коснусь. Чего, Артём? Сюда. Гляди. Пришла Марыська. Ад нас до этой хаты близко. Верста не больше, коли идти напрост. Одна верста? Не, 1000 верст. Учора мне мой кожны крок, Марыська, здаваўся, калі я пакінуў дом с твоим окном, что под моим окном. Ой. Не думал я, хоть мне сказал Артём, что ты так само придешь на веселье. А ты пришла. Я ведаю, я варты ганьбавання і выгнання. И все ж не виноваты пред тобой. Я веру, что не лихий намер тебе в наш дом привел. Куда теперь тебе навек заказана дорога. А все ж, Кастусь, чему ты мне ничего не говори? Для ризикованных справ разумное не шкодить засцярога. Прабач, я сам тому не рад. То як нам быть? Як мне позбыться страт невидовочных, тых, яких немало вокол меня? Хіба не бачиш ты? Не зуважаєш? Я уже інший стала. Душу рассекали мне на 2 пласты, на зорки 2,
исчезни с ничкой. Але якая? Я тебе милее. Графинею каздусь. Альбо мужичкой. Ты для меня одна, як і раней. Як і раней ты для мяне дзяўчына, якую научыў Артём Яцына зямлю орать и слать в лузе лен. Я так и знала. Сядем. Посядем. Нам не зашкодить давнее соседство лесного древа, теплой погребни. Я тут сидеть любила с малолетства, с бярозкой размовлять у тишине. З ёй уяўлялі мы гушчар глыбокі і племя невядомых нам бяроз. Дзе можа быць, і мой пачаўся лёс. Для сэрца блізкі, для вачэй далёкі і таямнічы для міжвольных слёз. Да дрэў, як да калысак, цягне браце, народжаных у лесе, а не ў хаце. Ты про сябе гаворыш? Не, то сон. А можа летуцей нядаўніх дзён? Мне плакаць бы цяпер, да я не плачу. Хоць і выразна ў цёмных хмарах бачу наступны дзень. Ужо ахутаў змрок сланечнікі. Хацем туды, мой любы, каб іх пялёсткі апалілі губы, а іх было б мне вочы завалок. Марыся Ямант не боится згубы. Ты не павінна гэта гаварыць. Пылок, пялёсткі, што яшчэ за спевы, адкуль такія? Супакойся. Притуліся да сэрца, як да цёплай паграбні. Пабудь са мной, як у былыя дні. Ты для мяне одна. Одна, Марыся. Нас бачить сонце. Сором. Час додому. Пора і мне. А може б почекав? Незручно мне. Чому? Казав Артему, что пойду. Застанься, Любы. Не один гуляет день веселья у нас. Не могу. Я на яго накликать могу бяду. Як з'явится мой тень, нядрэмны капитан его великость, жандар. Пойду. А солнечный промень так и тихуля нас. Ах, бедный, бедный, я ему скажу. Сочи за нами солнце, кольки влезе. Не бойся, я пристойности мяжу не перайшла. От сорому ніколи, як не згорела уже, то не сгору. Марыся. Молчи. Я с солнцем говорю. Поговори со мной, а з ім даволі. Ты ж ведаеш і сам, які цяжар на плечи мне узвалили. Я товар, а мой пазах разменная монета. Мне уже золотого подшукивая размета. Что
Что? Раздай землю селянам. Женихи отвалятся, як п'явки. У спокоі покинуть кут, что под аховой хвоей. Земля, земля, як гром на лесухі, як костка в горлі. Я лічыцца мушу са згодай маці, будучага мужа. Абмежавалі круг маіх правоў казённыя паперы і атрамант. Легче было нашмат Марысе Ямонт не мець зямлі, не думаць пра сватоў. Паны не для давання, а для брання. Нічога, пачакай. І наш ланцуг не вечны. Рассеча яго паўстанне. Мяжу пераарэ мяцежны плуг. Ці ж будзе так? А іншага ў нас выйсця няма. Надзей на іншае няма. А раптам катарга, турма. Яны часцей здараліся калісьці. Зрабі прасцей. Забудь непэўны шлях дзеля мяне, калі я сэрцу міла. Пажэнімся. Я б маці угаварыла. Маўчыш. Мяне ты учора пахаваў. Як пачуццю адкрытаму не даў быць нецнатлівым, грэшным і шчаслівым. Мяне ты зблытаў з полем неўрадлівым. А я ж магла праджаць на зайздрасць нівам, калыскі калыхаць, як каласкі. Чым лепш ты за кара таго, які даў мне зямлю, але пазбавіў долі. Сялянам волю даў, зямлі не даў. Ты не мяне, сябе пашкадаваў. Збаяўся, што апынешся ў няволі сланечнікаў маіх. Не ганарыся безгрэшнасцю. Ты не Христос. Марыся, за што мяне ты крыўдзіш? Сэрца стыне ад слоў такіх. Яны мае, аднак. Не веру я. Гаворыць іх графіня Старжыцкая. Няхай сабе і так. Ты ўлады прагнеш, не баішся кары. Што ж мне рабіць? Чуваць грымот удары. За хмары сонца свой хавае твар. Мне час дамоў. Там ходзіць адзінота, скута ў кут чарнейшы ад хмар. Ну што ж, праводзь мяне, калі ахвота. Не, лепш не трэба. Лепей пустата ў вокнах засцянковых, як і ў лёсе. Сама дайду. Тут усяго вярста. Не 1000, як некаму здалося. Я правяду. Праз 2 гады прыходзь. Прыйду раней, насуперак парогу. Бывай, Кастусь. Куды так рано гость сабраўся ўжо? Куды ж як не ў дарогу? Чаму так хутка? Брашка ёсць яшчэ? Вы ж знаеце прычыну. Глупства, Яська. Прычына ўбачыць гурт сама ўцячэ. Грымяць грымоты, недзе дождж сячэ. Зайду пасля вяселля. Калі ласка? Я не адзін прыйду. Мы цішыню парушыць можам. Я не праганю.
Бывай. Приходь. Пайшоў? Пайшоў. А я вас дождевик несу ему. Давно пошел? Недавно. Зник. Ой, дядечка, як можешь догони? Не догоню уже. Дядечка мой щирый. Не он пошел. Моего юнацтва дни. Их меньше, чем пальчиков на пятерни было. 4 дни. Усяго 4. Коли не их, да хоть его верни. Я, дядечка, люблю его, дурная. Не вернется. Яму я брыдки условно говорила. Стихни. Раз такая беда, то може лепш, каб не пришел. Ты не марудь, лепш подпиши паперу. Праўдзівым патрабуе быць закон. Не згодны я. Мужицкой правды ён нам не читал. Читал? Я вам не веру. Не забывайся, я не на гулянку сюда з'явился. Знаю, не пьяны. Гаврилов, выйди. Yes? Посади на ганку. Не хочешь сведок? Мы теперь одни. Подписывайся. Не умею я. Здарэнні былі такія. Закопчу пятак над свечкою. Покинешь пальцы в знак под документом. Плямы на сумленні поп не даруе. Крыжычак пастаў, царква даруе, богоугодны вышук. Бери перо. Боюся, каб той крыжык вялікім крыжам надо мной не стал. Хитруешь? На свое не хочешь плечи отказность брать? Ну что ж, ты не один был на млыне. Были браты. До речи, вы пришли. Откуль? З яких мясцін вы збеглі? От кого? Уласнай волей мне и братам моим дал волю князь. Ёсць грамота. А часам не Юрась Старжицкий пригрозил ему пистолей. Ці не были и вы в его отраде? Мне хтось казал. А пан и веры дал. Подписывай лепш, покуль минулых справ не вырухну я. То в моей уладе. Я уже дознался. 30 год назад. Тады, як быў разбіты ўшчэнт атрад Старжыцкага, з'явіўся тут Яцына Артём з братамі. Для таго прычына была ў нас. Так, я ж і кажу, была. Елена Ямонт лесу вам дала на хаты? Мы за лес платили працай. Землю в аренду? Без рекомендаций? Хіба? Адкуль такая доброта? Тут нешта ёсць. Я чуў, былі сябрамі Елена і Юрась. Як у Хрыста за пазухай яна жила за нами. Мужик апошні хлеб свой аддае за доброту. Шануючы яе, поверыў, я не даў падзеям ходу бунтаўшчыка, не затрымаў дарма. Зрабіў не на карысць вам,
а на шкоду. Памылка. Каліноўскага сама прагнала Ямант. Ты аб гэтым знаеш? Горш, калі госць зноў прынясе лісткі. Не прынясе. Мы з ім не сваякі. А вось і той, каго ты не чакаеш. Не да яго я. Да вас, я капітан. Я аб візіце вашым да сялян даведаўся нядаўна. Выпадкова. Прыемна ведаць на лаўца і звер. Не, капітан. Вы не лавец цяпер. На гэты раз са мной моя ахова. Зноў протакол? Знаёмая размова. Запозненыя пошукі ахвяр. Чаго там думаць? Гада на асіну! Спокою людям не даешь, жандар! Звязать его! Чакайте. Я Яцыну хочу спытаць. Ён человек службовый. По справе тут. Бах, ну и конец! Шкадуешь москаля? Пустые словы. И жонка, дети есть у пана. Я удавец. Детей не маю. Смерть принять готовы. Не, капитан. Я не могу петлей вам погрожать. Гулять у жмурки годе. Я с вашей ласки сегодня на свободе. Солдат Гаврилов, помнить арешт мой. Так точно. Помню, ваше благородие. Меня с-под варты вызволили вы. За доброту плачу я добротою. Частуйте их вином, верните сброю. Глядите, как не упала с головы ни волоска, ни гузика с мундира. Мы не забойцы. Дякую вам шчыра. Разыдзімся, як даўнія сябры. А хто рашыў, што вось яно паўстанне, той памыляўся. Мы на паляванне ішлі, ды заблудзіліся ў бары. Дадзіце іх, частуйце на двары. Сёння мы працягваем слухаць радыёспектакль «Хамуціус» паводле аднайменнай драматычнай паэмы Аркадзя Куляшова. Год запісу 1981. У галоўнай ролі Кастуся Каліноўскага народны артыст Беларусі Валянцін Белахвосцік. Гучыць другая частка. Докладываю. Все сотники со мною, повстанцы в пуще. Вольно, генерал. Кастуська, брат. Валеры. Здорово. Ты с Гродни? Так. Які давать сигнал? Трубить урок? Играть сигнал отбою. Кто так распорядился? Не секрет? Центральны нарадовы камітэт. Ганец з Варшавы зразумець не даў, што план, які Дамброўскі Яраслаў распрацаваў, быў ЦНК сарваны. Змяніўся склад яго, а з ім і планы. Рух, скіраваны на сумесны рух сіл вызваленчых Польшы і Расіі, ярмо царызму меўся скінуць шыі. Мяцеж у войску, поціск братніх рук. Такі быў план. Дамброўскага ідэя. Дамброўскага і падабні Андрэя. Наш аднадумец? Рускі афіцер, прыхільнік Герцена, зямлі і волі. Я сустракаўся з ім. Дзе ён цяпер? Ад арышту хаваецца ў падполлі.
план гэты скасаваны. Скасаваны? Недаверам, адрасаваным рускім афіцэрам? Але хіба паўстанню на бяду заняўся хтось гульнёй у чахарду, амбіцый, намінацый, дэкларацый? Няўжо не зразумеў бяспечны пан пасля мінулагодніх дэманстрацый, што Польша не курган, а ўжо вулкан? Так. Валерый, вулкан, які дыміцца зноў над кратарамі польскіх гарадоў. Вулкан, які рукамі дэманстрантаў шпурляў каменні ў твар паліцыянтаў. Уздым патрыятычны, то не рэч для забавак. Вулкан дыміць пагрозна, а выбухне не ў час, то будзе позна накіраваць агонь яго і меч у рэчышча свабоды. Так, Валерый, стыхійны рух, які не знае меры, служыць і праўдзе можа, і мане. Што станецца, калі ён захлісне сваім атрутным старапольскім чадам славянскае яднанне брата з братам? Калі да ўлады той жа ЦНК запросіць графа, а не мужика? Братэрства, роўнасць і свабода нам дэклараваны? Кім дэклараваны? Варшаваю. Варшаваю? Што парушае планы? Дзеля чаго? Каб дагадзіць панам з іх марамі аб адраджэнні славы, што некалі грымела на ўвесь свет. Альбо народу. Мне ганец з Варшавы прагаварыўся, што прывёз пакет ад князя Н старжыцкаму Віктору. Я думаў, граф старонится падзей, а ён хутчэй за спінамі людзей хаваецца, падобна рэжысёру. Рыхтуюць бой. Рыхтуйся да адпору. У Вільню еду я. Які загад мне пакідаеш? Распускай атрад. Без шуму толькі. Што сказаць не знаю. Не людзям тым, якіх пазваў я ў бор. Скажы, была праверка баявая. Агляд наяўных сіл. Военный сбор. Подякуй за парадок, дисциплину. До хутких стрэч. У лепшую гадзіну. Бывай, Кастуська. Трымайся, брат. На сердце благо. Нудный боль. Тупый. По хатах разъезжаются повстанцы. А адкуль вядома? Бачу, не сляпы. Где капитан, солдат? Их на фурманцы повезли пьяных. Недзе на полянцы покинуть спать, як на мяжы снапы. Прачнецца капитан, то на дазнанне не прыйдзе ўжо. Ад сораму згарыць. Теры хитрылі, што і гаварыць. А толькі зноў няпэўнасць, зноў чаканне. Хіба Артём чакае на паўстанне? Каб хто сказаў: твоя зямля, бяры. Не уседзеў бы і я, хоць і стары. Дякуй, гаспадар. А граф? Як ён? Вяльможны пан не знае, што ліст ад брата на яго парог я палажыў. Я ўсё зрабіў, што мог. Вось ліст яшчэ. Народ абрабаваны. Мой ліст да брата гербам змацаваны. Той запавет, які ты знойдзеш тут, перадае на твой вышэйшы суд паўстанец мой.
Хіба Артем не рады, што граф Марысе даў пасаг? Мана яго пасаг. Пазбавіў ён улады Марысю над маёнткам і зямлёй. Я ўсё скажу. Елена Ямант ёй не маці. Граф забыўся аб Анелі. Ты знаў яе? Яна моя сястра. Не для Елены Ямант мы гибели. Ды што тлумачыць? Волю даць пора нявольніцы, замкнёнай у куфэрку. Вось ён, партрэт Анелі. Сестра. Хто на партрэт зірне хоць раз, Марыську убачыць быццам у люстэрку. Якая пекнота. Чым не абраз? Пісаў Юрась. Мастак, не багамаз. Так. Так. Заходзіць і ўзыходзіць дні над паграбнёй. Бярозка карані пускае ў грунт. У срэбнай таматканцы стаіць каханне. За яго спіной весна красуня крочыць па палянцы, схрабаючы зіму под засень хвой. Прабач мне, гаспадар, хоть 5 хвілін хачу пры ім я пасядзець адзін. Ты адпачні. Засні. Каліноўскі, абапёршыся рукой на стол, глядзіць на карціну. Нечакана ён задрамаў. Заходзіць сонца. Промні яго падаюць праз расчыненае акно на падлогу. Узнікае лясная палянка, засыпаны снегам магільны грудок з крыжам і бярозамі над ім. А побач, стоячы ў яме, чалавек сячэ рыдлёўкай мёрзлы грунт. Усё гэта прымроілася Кастусю Каліноўскаму. Теперь я знаю, кто ты. Ты, Юрась. Кому каля Анелиной могилы копаешь дол? Сабе на этот раз копаю дол, бо жить не маю силы. Я б не рабіў так. Шкода белый свет, зямлю, людей с их долею жабрачай. На снезе твой кожух и пистолет. Стреляться будешь? Я рашыў іначай. У ямку лягу, зверху кожухом накрыюся, засну пад спев мяцелі і думаць буду. Гэта спев Анелі. Хто ж пахавае? Можа быць, Артём. А як не знойдзе, то беда малая. Засыпля снег,
А теплый дождь весной обмые, грунт размые, поховая, и прошумить травой над головой. Кто собеседник мой? Чего жадая? Ты час былы, я час наступны твой. Нас поделил рубеж светла и тенью. Ты не покинул мне и зерни жмень. Покинул я. Не шмат. Один портрет Анели. Я покинул заповед. Ты заповед не мне писал, а брату. Як брат адмовіцца, то на расплату з адступнікам я даў табе дазвол. Са зброяй разам пакладзі на стол адхілены, аддадзены знявазе мой ліст. Твой заповед, отчаю крик. Я знаю, брат мой, пан, а ты мужик. Ворожасць паміж вами пачалася не сёння і заціхне не цяпер, і, можа быць, перажыве цябе. Хто ведае? А можа, ёй і ў часе канца няма? Маўчыш? Не забывай, калі адчай, то ў гэтым мой адчай. Яцына? Я. Недавно тут со мной хтось размаўляў. Не, ты сам з собою тут говорил. Так, як у сне говорять. Стаміўся. Сном коротким не агораць. Дорог, трывог, з відна і до темна. Марыська дома? Тут яшчэ яна. З маёнтку наезжае рэпетитор, што граф наняў. Цалюткі дзень амаль чытае кніжкі. Так, з-за чорных літар не бачыць свету белага, на жаль. Выходзіць, не ў настроі. Не ў настроі. Сланяецца змрачнейшая ад хмар. Перасялілася, жыве ў пакоі, тым самым, дзе дазнанне вёў жандар. Як нам сустрэцца з ёй? Хоць на паўслова. Крый Божа, не карай яе сурова. Яна, як пакахае, то ні вір, ні страшны ёй, ні жвір, ні манастыр. Яна як маці. Свет забыць гатова. Ты пашкадуй яе, мой камандзір. Я ўжо на ты, як свой. І прабачэння не папрасіў. Кажы, Артём, кажы. Я ведаю, у Яські ёсць сумленне. Не пераходзьце страшныя мяжы. Перачакай. Яна перачакае. А можа, і забудзецца. Наўрад. Не кліч! Хай так. А пра мяне спытае. Скажы. Я слова не бяру назад.
толькі мы склікаць на бой атрады, Варшаву падтрымаўшы, пачалі інтрыгамі і коштам чорнай здрады да ўлады ў Вільні белыя прыйшлі. Яны застацца прагнуць на чале паўстання намі ўзнятага. Але Хамуціус, хоць змушаны панамі пакінуць Вільню, праз сваіх людзей падтрымлівае з Гродні сувязь з намі. Мы з вамі. Так і будзе надалей. Не трацім мы надзей у абцугі дваранства ўзяць. Хамуціус другі. З ліста у Рублеўскага. Год 1863. Вільня, касцёл. Тут сабраліся на нелегальную сустрэчу прадстаўнікі камітэта белых, Гейштар, Аскерка, Яленскі і камітэта чырвоных, Каліноўскі, Урублеўскі, Чаховіч. Сход вядзе камісар з Варшавы Дюлеран. Цішэй, сябры! Одну мы варым кашу. Але едзім з катла не аднаго. Пан Рублеўскі на сустрэчу нашу. Я вас паклікаў не дзеля таго, каб зноў распачынаць стары спрэчкі. Час, ведаеце, самі не такі. Пан Гейштар, пан Яленскі не ваўкі, а вы і Каліноўскі не авечкі. Паўстанне ўзняўшы, вы не свой урад у Вільні абвесцілі, а разрад. Справедливые. Я вас позвал. Дык вось, я склікаў вас не для нарады. А для чаго? Для перадачы ўлады. Вам? Гейштару. Читайте. Есть загад з Варшавы. Распустить часовы ўрад, стварыць аддзел. А кіраваць аддзелам не нам прапанавана тут, а белым. Иначе Каліноўскі не могло и быть, и вам лічыцца трэба с фактом. А, чырвонае ці левае, ці як там яшчэ рэвалюцыйнае крыло для справы адраджэння, костка ў горле. Традыцыі шляхецкія не ўмёрлі. Зноў будзе так, як некалі было. Не прызнаём. Як так? То воля ўрада цэнтральнага. То ганьба. Здрада. Здрада. То гвалт. Прашу зважаць на цішыню. Мне загадана быць за старшыню. А пану Дюлерану при аддзеле за камісара. Ён і тут, як свой. Чырвоныя раптоўна пабялелі. Ці не за вашай старшыня спіной адбыўся цуд свяцейшы ў афарбоўцы. Пан Дюлеран прыслуга, чым у іх. Але, як гаварылі ў якушоўцы, няма дурных, паны. Няма дурных. Замест Рублеўскага Аскерка. Вось ваш загад. Бярыце, Дюлеран. Я чуў, што нездаров на шлунак, пан. Яму згадзіцца
тонкая паперка. Ну, гэта ўжо нахабства. Крымінал! Як слухаць можна, я не разумею. Отступника отдать под трибунал. Отдать под трибунал. Судить собрались идею братерства, ровности. Чему бы не? Любый присуд ваш гонор для меня. Судите. За братерство я готовы на той помост, где кацяче головы. Вы супраць нас? Вы супраць черной змовы. Отступництво не сыдзе гладко з рук. Отступникам есть жорсткие законы на этот конт. Про ваши имены мы знать дадим праз наш замежный друг. Выходит, нас жандарам на расправу, а наши имены на неславу. Выходит так. На гэта ёсць правы. Мы з вами поменялись на роли. Мы штаб повстания, родовые вы. Закон военный порушать доволи. Что скажет Калиновский? Я не стану отказывать пану. Я на гэты раз в Варшаве не яму даю отказ. И трапить он не вам, а Дюлерану у руки гейштар. Красомовный жест. Возьмите, Дюлеран. Тут наш протест. З ім разом выправляется у дорогу паўстання лёс. А вас прошу к порогу, шановные. Ну, ведаете. Вы чули? Что за то? Так, паны. Я застаюся Богу молиться тут. Я дзіўны бачыў сон. Хто разгадаць яго мне дапаможа? Ды так, каб сон нядобры не ў руку. Павільні ехаў на чацверыку, хто б думалі? Вядомы ўсім вельможа. Сядзеў на козлах знакаміты пан. І Яленскі з гейштарам каранякамі былі ў яго. І стрыгучы вушамі Аскерка справа, злева Дюлеран. А ззаду воз жандар штурхаў рукамі. На возе да маліна. У труне ляжаў мужик, даўно знаёмы мне. Ён бедны век галеў, зямлі чакаў, а дабрадзей, што коней паганяў, рашыў яму адмераць 3 аршыны. О, Боже літасцівы мой, адзіны, перакулі на брук жалобны воз, зрабі, каб крэўны брат мой уваскрос. Воскресай, народе мой сярмяжны, з маўклівых курганоў і дамавін. Паўстань для новай бітвы, дух отважны, як з каменю агонь, як дым з агню. Амінь. Мацкевичус, Костас, адкуль ты? Костас, братья, Костас, что за скандал у богоугодной хаті? Виходячи, пани кричали «Хам!» Хто їх покривдив? Не гостинный храм. Не так было. Тут хам самого Бога, каб вигнать їх, хаўрусникам зрабіў. Хамутіусам, грешника такого я б за кощунний учинок охрестил. Хамутиус и хам не просто тезки. Хамутиус
Хіба не выклік дзёрзкі ў гэтым імені? Яно нашмат гучнейшае. Ну так. Ксёндз Ішора, ідзі, мой брат. У спіс касцёльнай кнігі спавядальнай Хамуціуса прозвішча ўпішы. Ён грэх прызнаў. Здымі з душы апальнай той грэх. Дай супакой яго душы. Іду. Ты спанявежыў? З поля бітвы? Яшчэ ў нас ціха. Я для пільных спраў сюды прыехаў. Бог, відаць, малітвы твае пачуў і вось мяне прыслаў. Я звесткай, што замежныя дзяржавы рашылі падтрымаць нас і дэмарш цару рыхтуюць. Гэта слых? З Варшавы прывёз такую вестку біскуп наш, што ў Ворні. О як? Што ж, цяпер мне зразумела, чаму паны спяшаліся ў касцёл, а Дюлеран паводзіўся так смела. З замежнымі дзяржавамі за стол жадаюць сесці. Неблагія планы. Стаць на чале паўстання то разлік. Так вось адкуль высакародны гнеў, поток патрыятычных слоў снёслых. А ты, Кастусь, як у ваду глядзеў. Так, так. Іх падганяючы сядзеў сам граф Стажыцкі на высокіх козлах. Апошнія дні красавіка. Дом графа Старжыцкага ў Гродні. Кто лист принес? Чарноцкий? Я такого не знаю. Знаете, Чарноцкий, то есть Калиновский, хам. Не может быть. Я заполняю. Горой черт ничего не мог придумать. Что сказать? Просить. Теперь просить? Пасля того, як дам на тою знать. Шановний граф, не раю приймати його. Ён несусветны хам, фанатик. Фанатичных поважаю. Ну, что ён для вас? Звычайны камісар, што скача ў брычцы з гусцяра ў гусцяр. Мы ў Вільні. Все яго апалі рады. Пазбаўлены былой сваёй улады. Ён нам намнога карысней, даль Бог, на Гродзеншчыне тут, на полі бою. Ён думаў, што за вашай спіною я вёў з ім несумленны дыялог. Ён кінуў выклік. Выклік я прымаю. Адкіньце гонар. Ваша хата з краю. Я хама не пусціў бы на порог. Я змушаны. Не будем тратить часу. Ну, то лепей мне прайсціся на тэрасу. Як хочаце. О, на Гродзеншчыне у вас ужо сады цвітуць. Цудоўны час. Цвітуць, цвітуць на ўдачу ці няўдачу. Я пагуляю, граф, пройдуся ў сад. Признацца, не чакаў. Каго тут бачу? Вось дык сустрэча. Вельмі,
Вельмі рад. Сам насам з панам мы не размаўлялі давно. Давно. А больш год назад. Дзе ж пан цяпер? Хіба вы не читали лист Юрася, что я подал? Читал. Я, помнится, калісьці цитовал по памяти его. Так, цитовали, але не увесь. Бывают дни, что век нам помнятся. Ходили мы по житию. Марыся, вы и я. Ай, на глум, на здек усё пайшло. Где делася, скажите? Марысю заручая лёс с другим, а маму свату прозвище другое, Чарноцкі. Але калі не думаць пра благое, той дзень, напэўна, дораг нам усім. Не знаю, граф. Сюды я не за тым наведаўся, каб парушыць старое. Той дзень асобна ад мяне жыве, як сонца ў хмарах, як рака ў тумане. Я сёння там, где по былой траве свой след крывавы валачэ паўстання, а месяца танюткі віташок знікае з неба ў непраглядны змрок. Адтуль і ліст. Народ абрабаваны, мой ліст да брата гербам змацаваны, той запавет, які ты знойдзеш тут, перадае на твой вышэйшы суд, то пан, як вось цяпер Чарноцкі, можа быць, мяне судзіць сабраўся? Не. Не славіць? Не. Хоць гэты ліст, калі б надрукаваны ён быў, здзівіў бы Лондан і Парыж, і пэўны ўплыў зрабіў бы на прэстыж. Дазвол на ганьбаванне паважаны патрэбна мець. Юрась нам даў дазвол са зброяй разам палажыць на стол свой запавет. А друг сягоння зброя. Граф знае гэта і не горш, чым я. Хіба не так? Я памяці героя не сганьбаваў. Племенница моя ў спадчыну маёнтак атрымала. Я над яе землёй не гаспадар. Не аб героі ваша светласць дбала, аб іншым. Турбаваўся граф, што цар за дзейнасць недазволеную можа аддаць пад суд Старжыцкага. Крый Божа, тады і ланцуг, тады сям'я ў бядзе, тады зямля ўся невядома дзе, тады Марысі спадчына дарэчы. Я разумею ўчынак чалавечы. Граф год назад радню застрахаваў ад грозных дзён. У вас няма падстаў так разважаць. Няма? Няўжо князь Чэ з Парыжа ужо лістоў Старжыцкаму не піша? Няўжо князь Н таксама перастаў яму з ганцом навіны слаць з Варшавы? Цішэй, цішэй. Прашу гасця да кавы. Не той настрой. То зараз будзе той. Давайте, каб палепшала ў настрой, як некалі, пад шум вячыстай хвоі, за Кастуся? Хіба што па адной. Хто ўласнай ахвяруе галавой, той аб сям'і падумаць права мае. Я рад, што пан пра гэта знае. Я знаю больш. Дык, пэўна, скажаце вы мне? Хаўтурны звон у гэтай навіне. Разбіты сіракоўскага паўстанцы. Не ўзята імі крэпасць Дынабург. Французскі корпус не прыйшоў на бух.
не высадили свой десант британцы. Где Сираковский? Воевода наш. Теперь уже не наш ён и не ваш. Ён у тяжким полоне. А в ахвяры двойны полон. Турмы и дум обкары. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Беда вслед за бедой. За звоном звон халтурный. Там, где мятежу пожары шугают, лихоманкова закон касуе панщину. Цар думая, что ён тем самым пераб'е паўстанню ноги. Ход змушаны. Але разумны ход. Граф, калі вы сапраўдны патрыёт, не з-за мяжы чакайце дапамогі. Хто ж гэты край пазбавіць змрочных крат? Ліст Юрася. У ім адказ. Ваш брат свою руку подал вам для ратунку. Не отхиляйте верную руку. От зребной свитки битвы лёс залежа. Тых, что хитруют з ёй, народ кляне. Осудит час, отдаст землю казне, а им ланцуг, казенное железо. Подумать раю. Як звязаться с вами? У графа ёсць подручны, Дюлеран. Ён звяжется, як не со мной, с сябрами моими у Вильни. Моц адчуў. Мужлан! Ён знае. Мужики по нам на слово не верать больше. На делы наразать ён хоча іх дворам, адначасова з паўстаннем. Хоча ім землю раздать без выкупу, без чыншаў, без аброкаў. Галетнікаў склікае, абібокаў. Ай! Мы в островки у их темном океане. Оазисы в холодных их песках. Нас хваля змые. Смерть засыпле прах. Что станется на свете, як повстание, нястрымная стихия, полный рост? Не, лепш землю казне, чертям под хвост маёнтки все, чым злобеда лихая. Я напишу в Варшаву князю Н. Шановный князь, шановный князь, для отбудовы стен пришлите мне, была такая умова, 6 дужих дзецюкоў з-пад Августова, досведчаных умельцаў і майстроў, таких, каб 1000 один быў варты. Дом старожитный рушится, не жарты. Выдатки взять я на себе готов. Князь зразумее, ратников пришле 6000, а не знойде воеводу для их, то сам я стану на чале змагання. Я трапіў у прыгоду найпрыкрую. Мяне заўважыў ён, ды так зірнуў, што горшого нічога. Пан Александр, бывае горш намного тады, калі трапляюць у полон. Вы говорили, едете в Варшаву? Так. Нелегкую вам доручаю справу. Лист терминовый князю Н. Секрет? Пан будет завтра знать его с газет. Несчастье. Так. Пан вернется, адразу хай знать дае. Выходите праз террасу, пасля праз сад. Там ёсць потайны лаз. Я ведаю. Чакай на отказ. Неправда, Калиновский. Мы еще живем. С Парижа мне той самый Че, шановный,
урачыста пацвярджае, што ў чэрвені праз месяц наш арол як роўны сядзе за агульны стол з брытанскім львом, з аўстрыйскаю каронай, і над былой дзяржавою ягонай не будзе больш ні бур, ні чорных хмар. Так, шановны. Граф, да вас жандар і не один? День добрый, поважанный Виктор Старжицкий. Вы арыштованы. Что? На гэты конт инструкция даслана. Трымаць под хатнім арыштам вас пана и допытать. Прошу вас до стола. О, что это за письмо? Слугу спытайте. Чье письмо? Не знаю. Праз окно, я думаю, подкинуто яно. Письмо от Юрася. Так. Ступайте. Слухаю вас, пан. Пакуль гарыць камін, я знішчыць вам, граф, дазваляю падазроны хлам. Нішто сабе дазвол. Нязграбна сеці пляце павук. Шановны, мы не дзеці, я следчы ваш. А вы, я чуў, мастак, разьбяр па дрэву. Дилетант, аматар. Кіёчак выразаеце? Ну так. Які ж тут грэх? Не грэх. Сам губернатор Назімов іх прымаў не раз, як дар. Сардэчны дар па зручнаму выпадку. То чым беда? З кійкамі ўсё ў парадку. Яны сяброўскі дар, пакуль разьбяр пад арыштам, пакуль не на вяроўцы, а трапіць на вяроўку, па галоўцы жазлом сваім пагладзіць государ Назімова за слабасць да кійкоў. У тайніках уласнымі рукамі зрабіце вобыск, граф. Я тайнікоў для выпадку такога не завёў. Тым лепш. А пісьмецо часамі прынёс не Каліноўскі Константин? Ён і Марыся некалі сябрамі лічыліся. Пакуль гарыць камін, ліст, што турбуе вас, спаліце самі. Наадварот, пісьмо то козыр наш. Подкинули паўстанцы, вымаганне ад графа далучыцца да паўстання. Кваліфікую гэта як шантаж. У следчага ў руках закон, як дышла. Марыся замужам? Яшчэ не выйшла. Вы з ёй хіба знаёмы? Вельмі рад быў пазнаёміцца. Выпадак мелі шчаслівы, танцавалі на вяселлі. Вось як? Пан не жанаты? Быў жанат, ды аўдавеў. Так. Не галадранцам Марысі Ямант граф аддаў зямлю. Факт гэты ў следстве будзе новым шансам для вас. Марысі зла я не зраблю.
Здарожыўся, змарыўся. Не, Артем, мне шлях не страх. Стомляют думки только. Их больше, чем верст. Подколами двухколки намерены за те дни, что сном остаются неотчепным. Ночь днем крывёй стекают думки, як отрады, что дать беде своей не могут рады. Не спынешь думок, не переимчишь. Где ж, Яська, был ты? Гулял со смерти у жмурки. На рызманах повстання латаў дюрки. То там, то тут. А? Совсем не доглядишь. Наведаў бацьку, родные мясціны, могилу маці, брата, свежий крыш. Толь сюды приехал, да и отцыны. Ці не пора братам его пачаць дзяліць на трох зямлю Елены Ямонт? Маўчыш? Не хочешь, каб пачаўся лямант и гвалт? Вось акт. Под ім стоит печать повстанская. Без гвалту домоглися мы правды. Як? Елена и Марыся братам пообещали, что землей наделить их. Жадают за собой покинуть только хвою вековую, да и старожитный дом, что я вартую. Вартуешь дом? Ага. А может быть, Артем, у им захочет жить? Я мужиком родился и помру. А сын Лявон? Пакуль жыву, таго не зробіць ён. І ўнук мой не зняважыць памяць дзеда мянушкай графа альбо міраеда. На звод пайшлі паны. О, не, Артем. Магната ўнук, зямлю прадаўшы, стане як не ранейшым панам, то купцом. О, не, Артем. Земля еще не ваша. С Еленой Ямонт я поговорю. А раптом перадумае. Докажа жандарам добродейка не ў пару, кто вы такие тут. Скуль узялись? Не зробіць так. Гляди, не пролічыся. Ёсць пэўнасць. Полной пэўнасці няма. Поговори. Каб знаць, што не дарма гнаў Яська брычку до майго порога. Поговорю. Побачыш вестового майго, то загадай, каб запросіў Елену до мяне. Ага. Ой, ледь не забыл. Депешу ён мне даў. Прабач старога. Трымай. Земля, земля. Хвалюется стары. Земля. Непрочитанная депеша. У Вільню зноў завуць мяне сябры. Так. Лёс змагання болей не залежа ад тых, хто чорнай змоваю сваёй прыйшлі да ўлады. Только я не рады несчастью их. Теперь за их спиной не графа тень, а Муравьева краты. Стараліся, каб не отдать земли аратаму. А что ўзамен знайшлі? Здань шибеницы у их над головою, а под ногами бездань. За собою яны астатніх тягнуць. Помагчы паўстанню цяжка. Кружаць крумкачы у глухой ночи.
То здрада нас пільнує, то неудача. А час шалёны конь нястрымна скача. О, змарыўся. Адпачну я трохі тут. Каліноўскі расчыніў насцеж акно і зняможана сеў на канапу. Падобна на тое, што яму не хапае паветра. У пакоі паступова цямнее. З паўзмроку вырысоўваюцца галіны саду. Расхінуўшы іх, да акна набліжаецца цыганка. Села на падаконнік і не зводзіць вачэй з Каліноўскага. Але гэта ўжо не ява, а сон. У тэатры беларускага радыё, шаноўныя слухачы, прагучала першая частка радыёспектакля «Хамуціус» паводле аднайменнай драматычнай паэмы народнага паэта Беларусі Аркадзя Куляшова. Рэжысёр пастаноўкі Соф'я Гурыч, гукарэжысёр Аляксандр Гіль, гукааператар Таццяна Сідарова, рэдактар Уладзімір Мехаў. Ролі выконвалі Кастусь Каліноўскі, народны артыст Беларусі Валянцін Белахвосцік, Марыся, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Зінаіда Зубкова, Рагнеда, народная артыстка Беларусі Галіна Талкачова, Елена, народная артыстка Беларусі Галіна Арлова, Віктор Старжыцкі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Мацвей Федароўскі, Артём Яцына, народны артыст Беларусі Геннадзь Гарбук, Капітан, народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі, Урублеўскі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Фама Варанецкі, Юразь, артыст Аляксандр Мароз. У іншых ролях былі заняты артысты мінскіх тэатраў. Тэкст ад аўтара, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч. Год запісу спектакля 1981.